што спіна зробіць, то рот схопіць. Вось што праўда, тое праўда. Не той хорош, хто прыгож, а той хорош, хто для дзела гош. І з гэтым не паспрачаешся. Так, рабі так, каб сабак не дражніць і людзей не смяшыць. О, а ў гэтай прыказцы мой жыццёвы прынцып занатаваны. Той не памыляецца, хто нічога не робіць. Абсалютна згодная. Якая справа, такая і слава. Ну вось, умее беларускі народ коротка, у некалькіх словах, але ёміста і трапна глыбокую думку перадаць. Дзіўлюся і ганаруся. А які беларускі люд песні складае і спявае. О, гэта ўвогуле космас. Паслухаем? А як жа ж, і паслухаем мы, паспяваем мы, патанцуем. Гэта нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Я Вольга Сацюк. Прывітанне, і мы пачынаем. Так, Вольга, збярыся з думкамі, а галоўнае сіламі. І... Ой, столькі разоў гэта рабіла, і ўсялякі раз такія цяжкасці ў мяне гэта выклікае. Словамі не перадаць. Проста фізічную боль адчуваць усялякі раз даводзіцца. Так, Вольга, хопіць цягнуць кота за хвост. Давай яшчэ разок. Збіраешся з думкамі, сіламі, бярэш волю ў кулак і... аб'яўляеш імёны тых, хто па выніках глядацкага галасавання застаецца па-за межамі нашага утульнага музычнага дома. Дядя Ваня, ты ў гэтым спісе. Гэтым разам не атрымалася ўхапіць птушку шчасця за хвост і ў Марыны Васілеўскай. Выбывае з гонкі Ягор Ваўчок. Нечаканасць тыдня. Да пабачэння я вымушана сказаць чароўнай Кейсі. Дзяўчына вышыванку. У блэк-лісце і Владзімір Пугач аказаўся. Гуляла і рвала зялёную траву. Так, з адной задачкай справілася. Можна выдохнуць і расслабіцца, таму што ўсё, што будзе адбывацца далей, выключна станоўчае. І, дарэчы, сябры, вось што хачу сказаць. На самай справе не ўсё так дрэнна, як, магчыма, вам падалося. Калі жадаеце зноў бачыць сваіх любімых выканаўцаў, у нашым хіт-парадзе пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. А я пераходжу да 5 тых, хто імкнецца не толькі ўварвацца на наш музычны алімп, але і заняць на ім дастойнае месца. Так што хвалюйцеся, хіт-парадныя старажылы. Поўныя сіл, запалу, энергіі, настырныя і прабіўныя навічкі выходзяць на сцежку барацьбы. Сябры, глядзіце на іх пільна, слухайце уважліва і, галоўнае, галасуйце! Лесе, лесе, ды медведь рыкае, будет табе девонька, ты свекровь лихая, будет табе девонька, ты свекровь лихая. Ды няхай рыкае, ды няхай гукае, ды няхай лихая, я сама такая, ды няхай лихая, я сама такая.
говорити, а буде кричати, будеш ти мовчати, а буде кричати, будеш ти мовчати. Я тому медведю сало день подкину, а свою свекровку у перину кину, а свою свекровку у перину кину. Медведю, ды хоть разорвися, спи, моя свекровка, ды хоть не прочнися, спи, моя свекровка, ды хоть не прочнися. Лесе, лесе, ды медведь рыкая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. Марусенька, незамужня, не любишь ты казаченьку, бо не нужна, бо казаче поздно ходить, не одну ён Марусеньку з ума зводить. Дятины колыхала, ды пела, проскорожья молоденька потерпела. Ти праз людей, ти праз Бога, ти праз тога казаченька молодога. Ой, у лузе при дубочку колыхала Марусенька сына й дочку. Ой, чия то ніва, чия то покоси, чия то дівчина розпустила коси, вправляла маті сина у солдати,
Хотела мяне маці за Михайла аддаць, а таго Михайла уся вёска хаяла, а таго Михайла уся вёска хаяла, а таго Михайла уся вёска хаяла, а таго Михайла уся вёска хаяла. Як хотела мяне маці за Рыгорушку аддаць, не люблю Рыгора я, вось і вся гісторыя. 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 Я хотела мяне маці за Антося ды аддаць, і пайду за Антося, я буду незалежная. Пайду за Антося, я буду незалежная. Ну вось і з другой задачкай расправілася. Ну, просто Эйнштэйн з Лабачэўскім адначасова. Самы час перайсці да асноўнай часткі мерапрыемства, дзеля якога мы тут сёння з вамі і сабраліся. А сабраліся мы тут сёння з вамі, каб агульнаму, любімаму занятку час прысвяціць, паслухаць выдатныя песні ў выкананні выдатных беларускіх спевакоў. І да ўсяго даведацца, як вы, даражэнькі, гэты тыдзень правялі. Склаўшы рукі прасядзелі, ці цуды актыўнасці паказалі. Такім чынам, хіт-парадная дзясятка лепшых, сфарміраваная на падставе выключна глядацкіх сімпатый. Прыйшоў, убачыў, перамог, па ўсім мяркуючы такую тактыку крыху перайначаную адпаведнасці сітуацый, абраў для сябе Віталь Артыст. Віхрам варваўся, шчыра праспяваў, у дзясятку трапіў. Вось так гэта тактыка выглядае ў выпадку з Віталём. Ну, Артыст, што тут яшчэ скажаш? Віталь Артыст, 10. Начаваўшы дзіўны сон відзіў, а начаваўшы дзіўны сон відзіў, а мамка моя найраднейшая, разгадай жа ты такі дзіўны сон. З-пад правай ручкі
сокол вылетал. С-под левой ручки реченька текла. Опа-па-па-па-па-па-пау. На-на-на-на-на-нау. Сокол там вылетал. Опа-па-па-па-па-па-пау. На-на-на-на-на-нау. Реченька там текла. Ой, сынку, сынку, молодый розум, твоим доме жена не жива. Жена не жива, сына родила. Жена не жива, сына родила. Пришел в светлицу, там жена лежит. В яе головці свечачка горить. Прийшов у спальню, нянечки плачуть. Нянечки плачуть, синочка нянчуть. Ла-па-па-па-па-па-па-пау. Працягвае ламаць калініцу дзяўчына, якая трывала атабарылася на хіт-парадных квадратных метрах. Работа робіцца нядрэнна, але шчыра сказаць, магла бы спарней ісці, тым болей, што недахопу ў памочніках у выглядзе гарачых прыхільнікаў не назіраецца. Напэўна, ўся справа ў калініцы. Дакладней, у яе колькасці. Відаць, ламаць той калініцы не пераламаць. Да вас звяртаюся, памочнікі, прыхільнікі. Актыўней працуйце, актыўней. На гэтым тыдні аўра вашымі намаганнямі 9. Я
8 месца. І заняць яго я запрашаю яго заняць Валянціну Альшанскую. Вось вам, шаноўны і неспадзяванка тыдня. Ау! Фанаты, вы дзе і як час бавілі? Святочны дзень адцягнуў увагу? Магазины, падарункі, віншаванні расслабілі? Ну вось і атрымлівайце. Валянціна Альшанская 8. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. Я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла 2, а на 3-ю ночку пришла на заре, а на 3-ю ночку пришла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поймал, я себе другую, лепшую знайшов. Я себе другую, лепшую знайшов. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. На імправізаваную хіт-парадную сцэну выклікаецца, не пабаюся такога азначэння, заваёўнік жаночых сэрцаў. І такога не пабаюся, уладальнік меламанаўскіх душ. Дадам яшчэ, чаго ж там, любімчык публікі Сяргей Славянскі, асоба, якая у самую сутнасць прыродных з'яў пранікае. Хто яшчэ гэтым пахваліцца зможа? Правільна, ніхто. Тады чаму Сяргей Славянскі толькі 7? Паклоннікі, чуеце? Сяргей Славянскі на гэтым тыдні 7. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ти, зимка, зимовала, як ти, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету и отказала, зима лету и отказала, что людей не баловала.
була, а пранала, всіх була, а пранала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, пацанёшкам не лежали. А кап сеяли пшеницу, а кап сеяли пшеницу, яше всякую пашницу. А ці не надышоў час паслухаць што-небудзь бадзёрае, вясёлае, танцавальнае. Ну, хто жадае і песню добрую паслухаць, і ў танцы размяцца, і паспяваць разам з таленавітай і чаго ўтойваць прыемнай ва ўсіх адносінах выканаўцай. Усё, усе сюды. Зараз усё будзе. Вось толькі распяюся, все, я готовая до завоевания высоких музычных вяршынь. 6-е место, шчыра скажу, не зусім мяне задавальняе. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, кив-мір на яго, я на любка яго, я на любить яго, я на пойде замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, кив-мір на яго, я на любка яго, я на любить яго, я на пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять, яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див-див на сяло, кив-мір на яго, я на любка яго, я на любить яго, я на пойде замуж за яго. Я на любка, я на пойде замуж за яго. Песенна-танцавальны марафон працягвае Вольга Змуршчык. Відавочна, прыйшлася вам гэта, Вольга, даспадобы. А я не супраць, я толькі за. Галасавалі вы за яе і працягвайце гэта рабіць яшчэ больш настырна, напорыста і заўзята. Вам, шаноўныя паклоннікі спявачкі, ужо трэба аддаць належнае. Не так даўно Вольга была толькі у такім даволі хіткім спісе далучаных. І вось ужо яна 5-я. Выдатны вынік. Ты, казача, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, тебе батька лихи, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома не мое, на веселье гуляє, а ты, сердце, ходи,
сердце мое. Когда тебе ходите, тебе верно любите. У тебя кошки лихие, да недобрые такие. Сердце мое, сердце мое. А я кошкам захожу, кусок сала положу. А ты, сердце, ходи, меня верно люби. Сердце мое, когда тебе ходите, тебе верно любите. У тебя мыши лихие, ты недобрые такие. Сердце мое. Як ти мишей боїшся, на воротах повися, да и сгинь, пропади, ты до меня не ходи. И тебе пек. Перш чым выклікаць на нашу імправізаваную хіт-парадную сцэну наступнага удзельніка ці удзельніцу. Ці удзельнікаў, гэта я так інтрыгую, нядзельнага канцэрта, хачу вам, сябры, сказаць дзякуй за ўвядзенне ў нашу дружную сямейку новых чальцоў, прыгожых, цікавых і таленавітых. Не часта такое здараецца, і ўсё ж гэтым разам выказваю падзяку за гурт «Фолкор». Прарыў тыдня! «Фолкор» 4. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Селі, як завжди, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ты крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі
Будьте вы такі, ніколі не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйте. Пераходзім да тройкі лідараў і пачнём, вядома ж, з ганаровага 3-го месца. Ну, як думаеце, хто яго займае па выніках вашага ж галасавання? Хто тыдзень таму так ужо старанна і ножкай тупаў, і ручкай хлопаў, каб незнарок за бортам не апынуцца? А вось хто? Оксана Вечар, Кирилл Ермаков и Максим Осипов. Неразлучная троица третья. Не спалося, молоді, не драмалася, приснилася молоді, милая рука, приснилася молоді, милая рука, проснулася молода, милая няма, проснулася молода, милая няма. Другое месца. І зноў я з задавальненнем прамаўляю дыфірамбы у ваш гонар, даражэнькія меламаны, прыхільнікі Віталя Пракаповіча. Чарговым узлётам ён вам абавязаны. Віталь, выходь да нас, парадуй сваіх фанатаў дастойным выступленнем. Я перейду річку до дівчини.
ламати. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети височенько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, до матулі у хатинку. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як разбракаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Віталь Артыст. А начаваўшы дзіўны сон відзіў. Аура, 9-й радок. Валентина Альшанская, 8-я. Что люди говорят, то я не боюсь. Зима з летом Сергей Славянский, 7-й. Зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Ой, пала горлица лебяду. На 6-м месцы Вольга Сатюк. Посылала горлика по воду. Дыб-дыб на сяло, мяне верно люби. Вольга Змуршык у рэйтынгу 5-я. Тебе верно любите. Ой, ці чулі, Гурт Фолклор, 4-й. любіў ён дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Приснилась 3-е место. Оксана Вечер, Кирилл Ермаков, Максим Осипов. рука, ты височеньку, я Виталь Прокопович, Серебро. Свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. И вось яно, першае месца. Занять найвышэйшую прыступку хіт-парада я запрашаю Лесю Кодуш і Славу Нагорнага. І зноў уражальная колькасць галасоў. Так трымаць, прыхільнік. Віншую, пераможцы. Сказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.tribelaruсь.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.